Хто прапануе правесці перамовы Ціханаўскай і Лукашэнкі? Якая чыноўніца затыкае рты беларусам, а таксама што вядома пра гібель вядомай біятланісткі і якія навіны чакаюць беларускіх пенсіянераў? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва і зараз мы ўсё вам раскажам. З'явіліся важныя навіны для пенсіянераў, але не для ўсіх. Першая навіна як бы добрая, бо з 1 жніўня дадатак да пенсіі па ўзросце вырасце на 5,4%. Гаворка ідзе пра даплату, якую атрымліваюць людзі ўзростам ад 75 гадоў і вышэй. Такіх у Беларусі амаль 540 тысяч. І са жніўня пенсіянеры ва ўзросце 75-79 гадоў будуць атрымліваць даплату ў 91 рубель 45 копеек. А пры наяўнасці інваліднасці першай групы даплата складзе 213 рублёў 38 копеек. Для асоб 80 гадоў і старэйшых даплата складзе 182 рублі 9 копеек, а пры наяўнасці інваліднасці першай групы амаль 244 рублі. Другая навіна – гэта фактычна сума той даплаты, бо ў жывых грошах пенсія вырасце менш, чым на 5 рублёў. Лукашенко працягвае маўчаць пра падзенне беспілотніка ў Мінску. Больш за тое, сёння яго увогуле не было ў эфіры. Тэлеграм-канал Пул Першага, які вядзе Наталля Эйсмант, таксама маўчыць, а іншыя прапагандысты рэкламуюць нейкія выдуманыя старыя подзвігі Лукашэнкі. Напрыклад, дзяржаўнае інфармагенцтва Белта расказвае, што ён асабіста выратаваў возера Нарач, але ж каментарыяў пра дрон, які ўпаў на жылыя дамы ў беларускай сталіцы, ад яго па-ранейшаму няма. Загінула сусветна вядомая біятланістка. У 31 год абарвалося жыццё славутай нямецкай спартсменкі Лаўры Дальмаер. Двухразовая алімпійская чэмпіёнка была суперзоркай біятлона ў 2010-х, але ў 19-м, усяго ў 25-гадовым узросце, яна нечакана скончыла кар'еру, патлумачыўшы гэта стратай матывацыі. Пасля яна захапілася альпінізмам і нават стала горным гідам. Па выніку гэта і прывяло да бяды. 28 ліпеня Дальмаер трапіла пад камнепад у гарах Пакістана. Яна атрымала цяжкія траўмы на вышыні прыкладна 5700 метраў падчас узыходжання на пік Лайла, які знаходзіцца ў горнай сістэме Каракарум. Праз кепскае надвор'е ратавальнікі змаглі прыбыць толькі на наступны дзень, але было ўжо позна. Сталі вядомыя падрабязнасці трагедыі ў Асіповічах, дзе загінула нованароджаная дзяўчынка. Спачатку бацькі малой расказвалі супрацьлеглыя версіі, а пасля пачалі сцвярджаць, што да бяды не маюць ніякага дачынення, але ж на справе аказалася, што ўсё адбылося якраз праз іх паводзіны. Бацькі не змаглі дамовіцца, хто будзе карміць дзіця, і пачалі цягнуць малую ў розныя бакі. Затым яны адначасова адпусцілі рукі, і немаўля моцна ўдарылася аб падлогу, пасля чаго бацькі вырашылі не звяртацца па дапамогу да медыкаў. Праз 3 дні пасля здарэння яны знайшлі дачку ў калысцы нежывой. У выніку на абаіх бацькоў завялі крыміналку за прычыненне смерці па неасцярожнасці. Цяпер іх судзілі, і муж і жонка атрымалі па 2 гады хіміі з накіраваннем у папраўчую установу. Новыя пагрозы ад міністра ўнутраных спраў Івана Кубракова. Цяпер ён патрабуе жорсткасці ў справах аб парушэнні правілаў дарожнага руху. На апошняй нарадзе міністр загадаў нават падымаць старыя справы і звяртацца ў пракуратуру, каб злосных парушальнікаў абавязкова пазбаўлялі правоў кіравання. Я уверен, что начальник ГАИ республики выбирал только тех людей, у которых уже имеется административное правонарушение, кто злостно нарушает. Ни одного из них не названо простого работяги. Это о чем-то говорит? Вопрос справедливости. Да, где-то можно пойти навстречу. Ребенок инвалид, еще какие-то моменты. Там надо пойти. Но вот этой вот блатотевщей ни в коем случае. Полностью поднимайте все материалы, где не применены меры лишения за грубое нарушение правил дорожного движения. И по новой смотрите. Там, где еще сроки не вышли, можно обратиться к прокурору, обращайтесь. Но поставьте, пожалуйста, этих доморощенных блатных на место. Ну і яшчэ крыху ў працяг тэмы пра парушэнне правілаў дарожнага руху. У Беларусі пачаў дзейнічаць спрошчаны парадак спагнання штрафаў. То бок, некаторыя выплаты, у тым ліку і за парушэнне на дарозе, будуць аўтаматычна спісвацца з банкаўскага рахунка беларуса без лішніх папер. Гэтыя новаўвядзенні прадугледжваюць спрошчаны парадак для штрафаў да 20 базавых велічынь, а сёння гэта 840 беларускіх рублёў. Калі ж чалавек аплаціў штраф раней, але грошы ўсё адно спісалі, ён можа падаць хадайніцтва судоваму выканаўцу і вярнуць няправільна ўтрыманую суму, але для гэтага трэба будзе прыкласці адпаведную квітанцыю.
Беларускія чыноўнікі патлумачылі свой правал. Міністр гандлю Артур Карповіч апраўдваецца, чаму беларуская гародніна нярэдка аказваецца даражэйшай за імпартную. На думку чыноўніка, тут вінаватае нашае надвор'е. Цытата. На сабе кошт гародніны ўплываюць умовы надвор'я, і калі раслінам не хватае святла, іх дасвечваюць, а гэта дадатковыя выдаткі, якія не нясуць вытворцы гародніны з іншых краін, дзе больш цёплы клімат. Канец цытаты. Беларуская загадка. На што выдаткаваць некалькі мільёнаў рублёў, калі вы правінцыйны беларускі чыноўнік? Адказ на гіганцкі флагшток з чырвона-зялёным сцягам. Цяпер такую канструкцыю паставяць у Оршы, і па даных з базы дзяржзакупак флагшток ужо выцягнуў з бюджэта 1 мільён 700 тысяч беларускіх рублёў. І гэта яго яшчэ не скончылі, то бок фінальная сума хутчэй за ўсё будзе яшчэ большай. Беларусаў заклікаюць маўчаць нават дома. Былая міліцэйская прэс-сакратарка Вольга Чамаданова падчас працы ў сілавым ведамстве запомнілася ў асноўным хлуснёй пра смерць Аляксандра Тарайкоўскага. Але ж гэта дало штуршок яе палітычнай кар'еры. Спачатку Чамаданову зрабілі галоўным ідэолагам Мінска, а нядаўна адправілі кіраваць галоўнай праўладнай партыяй «Белая Русь». На гэтай пасадзе Чамаданова актыўна адпрацоўвае аказаны ёй давер. Напрыклад, гаворачы пра падзенне ў Мінску беспілотніка, яна паўтарае тэзісы Лукашэнкі пра тое, што беларусам думаць асабліва не трэба. Для гэтага, маўляў, ёсць улада. Никогда не надо загружать свою голову. К слову, президент нас тоже неоднократно этому учил, что очистите свои мозги, свою голову прежде всего. Не надо загружать себя тем, о чем вы вообще достоверно не знаете, и любая информация, которую вы сегодня можете получить из любого источника. В ТикТоке? Да, в том же, особой популярностью используемая платформа ТикТока, да, можно все что угодно увидеть, от кого-то услышать, но доверять надо исключительно тем органам, которые непосредственно профессионально этим занимаются. У выніку ў сваіх развагах Чамаданова дайшла до такой вось высновы. У нас же как любят на кухне собраться и все обсудить, да? Кто что прочитал, где кто увидел и так далее. Что категорически делать нельзя. На самом деле про достоверные источники, вот, которые были перечислены, мы говорим постоянно. Вопрос только в другом. Все ли нас слышат? Очень важно. Да, все ли нас слышат? Поэтому я скажу следующее. Информационная война, она никогда не может закончиться. Нечаканая ідэя з'явілася ў офісе Святланы Ціханаўскай. Там амерыканцам прапанавалі зладзіць круглы стол для перамоваў з Лукашэнкам, але з некаторымі умовамі. Пра гэта парталу «Зеркала» расказаў дыпламатычны дарадца Святланы Ціханаўскай Дзяніс Кучынскі. Ён кажа, што мэта такой ініцыятывы знайсці мірны выхад з працяглага палітычнага крызісу ў Беларусі. Прычым офіс агучвае свае умовы. Маўляў, сапраўдныя перамовы могуць пачацца толькі пасля спынення рэпрэсій. Але застаецца пытанне, наколькі ў гэтым зацікаўлены сам Лукашенка. У офісе Ціханаўскай таксама перакананыя, што эфектыўны дыялог немагчымы без міжнароднага пасярэдніцтва, бо раней сігналы гатоўнасці да дыялогу перадаваліся прадстаўнікам Лукашэнкі і асабіста і публічна, але ж выглядае, што сам ён на такі крок не пойдзе, толькі пад ціскам амерыканцаў ці па іх просьбе. Акрамя таго, незразумела, хто мог бы ўдзельнічаць у такіх перамовах. Хіба што прадстаўнікі Лукашэнкі і офіса Ціханаўскай, бо сам ён будзе максімальна супраціўляцца перамовам асабіста са Святланай, таму што гэта будзе прызнаннем яе статуса як роўнай. Пакуль што ўсё гэта гучыць утапічна, але Дзяніс Кучынскі лічыць, што ў сярэднетэрміновай перспектыве такі круглы стол правесці цалкам рэальна. Ён упэўнены, што Лукашенка можа быць зацікаўлены ў перамовах, нават не адчуваючы відавочнай пагрозы з боку дэмсілаў. Сярод магчымых прычын дарадца Ціханаўскай бачыць геапалітычную нестабільнасць праз вайну ва ўкраіне і фактар часу. Прасцей кажучы, Лукашенка не маладзее і разумее, што пытанне транзіту улады гэта толькі справа часу. Далей цытата Кучынскага. Паводле нашай інфармацыі, унутры рэжыму ўжо абмяркоўваюцца розныя сцэнарыі, ад дынастыйнага пераемніка да стаўкі на лаялістаў альбо сілавы блок. Але яны не змогуць быць устойлівымі без рэальнага дыялогу з грамадствам і прызнання з боку дэмакратычнага свету. Я думаю, што ўсё больш чыноўнікаў унутры сістэмы таксама гэта разумеюць. Без размовы з грамадствам і прымірэння доўгатэрміновай стабільнасці не будзе. Канец цытаты. Акрамя таго, на думку офіса Святланы Ціханаўскай, у абодвух бакоў пры ўсёй іх рознасці ёсць адна аб'яднальная тэма. Гэта захаванне суверэнітэту Рэспублікі Беларусь.
Скандал закруціўся вакол беларускай мовы. Мінская дызайнерка Юлія Сергіна нечакана заявіла, што размаўляць па-беларуску ў Беларусі гэта свінства. Сама Сергіна ураджэнка Алматы, але вырасла ў Барысаве, і цяпер яна апублікавала пост, дзе наракае, што часам беларусы гавораць па-беларуску. Вось цытата. Размаўляць ужывую па-беларуску, не спытаўшы, ці зручна суразмоўцу, я лічу проста такім жа свінствам, як пазяхаць з адкрытым ротам ці есці рукамі ў кафэ. Канец цытаты. Далей жанчына тлумачыць, што для яе ветлівасць гэта размаўляць у Беларусі па-руску. Дызайнерка прызнаецца, што з рускай мовай у яе самой таксама праблемы, бо яна дапускае шмат памылак, але беларуская мова яе ўсё роўна раздражняе, зноў цытата. Мне не падабаецца беларуская мова, таму што людзі маюць вельмі маленькі слоўнікавы запас і не ўмеюць выражаць свае думкі. Гэта здзек з маіх вушэй і вачэй, калі каверкаюць рускія словы і пішуць іх па-беларуску. Мне не падабаецца беларуская мова ад людзей, хто на ёй піша ў сеціве. Гэта проста пачварнасць. Канец цытаты. Пасля такіх нечаканых прызнанняў падняўся розгалас, і ў выніку Сергіна выдаліла свой допіс. Магчыма, таму, што не чакала яўна не вельмі пазітыўных каментарыяў, а магчыма, таму, што зразумела адзін момант. Яе словы ўтвараюць склад злачынства па 130 артыкуле крымінальнага кодекса, то бок распальвання варожасці. Жорны палітычных рэпрэсій працягваюць круціцца. Цяпер стала вядома пра арышт мінскай мастачкі Аксаны Шаляпінай, якую схапілі за дапамогу палітвязням. Сёння яна знаходзіцца ў СІЗА, і вядома, што на мастачку завялі крыміналку. Сілавікі вінавацяць Шаляпіну ў садзейнічанні экстрэмісцкай дзейнасці. Цяпер ёй можа пагражаць да 4 гадоў хіміі ці ад 2 да 6 гадоў калоніі. Навіны з рубрыкі «Дорага-багата». У Мінску кватэры ў люксавым доме прадаюць незвычайным чынам. Толькі за прагляд такога жылля патрабуюць 7 000 беларускіх рублёў. Гаворка ідзе пра новабудоўлю ў жылым комплексе «Паўночны бераг». Чамусьці падрабязнасці пра яго рыэлтары не агучваюць. Вядома толькі, што дом знаходзіцца на беразе Цнянскага вадасховішча. Але прадаўцы нерухомасці кажуць пра гэты будынак наступным чынам. Цытата. Гэта першы калекцыйны дом катэгорыі ультрапрэміум. Канец цытаты. Але што гэта значыць, разумееце самі. І проста так паглядзець такую ультрапрэміум нерухомасць аказваецца нельга. Каб запісацца на прагляд, патэнцыйнаму пакупніку давядзецца спачатку ўнесці дэпазіт у 7 000 беларускіх рублёў. Толькі тады чалавеку дазволяць прыйсці і зірнуць на кватэры з чарнавым рамонтам. Далей, калі кліент купляе кватэру, то дэпазіт ідзе як частка аплаты. Калі не купляе, то грошы яму вяртаюцца. Дзікая гісторыя адбылася ў Мінску. Там двое маладых хлопцаў збілі выпадковага мужчыну. Вядома, што аднаму маладзёну 17 гадоў, а яго сябру 19. Усё адбылося па класічнай і сумнай схеме. П'яныя хлопцы ўначы сустрэлі мінака і папрасілі закурыць, а калі атрымалі адмову, то проста на яго накінуліся. Вядома, што хлопцы нанеслі сваёй ахвяры больш за 30 удараў рукамі і нагамі. У выніку пацярпелы з цяжкімі траўмамі трапіў у рэанімацыю, а нападнікаў хутка знайшлі і цяпер судзілі. Кожны атрымаў 5,5 гадоў калоніі. Акрамя таго, яны абавязаны выплаціць пацярпеламу 35 000 беларускіх рублёў у якасці кампенсацыі маральнай шкоды. Трагікамедыя адбылася ў Мядзельскім раёне. На возеры Свір мінакі ўбачылі перакуленую лодку і выклікалі ратавальнікаў. Тыя прыехалі і некалькі гадзін шукалі патанулага рыбака, але ж аказалася, што мужчына жывы і цалкам здаровы. Мужчына сапраўды перакуліўся на лодцы, але не патануў. Ён даплыў да берага і пайшоў дадому, вырашыўшы забраць лодку на наступны дзень. І яшчэ адна беларуская загадка. Што рабіць, калі работнікаў не хапае, а пакістанцаў яшчэ не прывезлі? Адказ выкарыстаць сілавікоў. І цяпер на Гомельшчыне вайскоўцаў-кантрактнікаў, а таксама работнікаў міліцыі адправілі на дапамогу сельгаспрадпрыемствам. Часцей за ўсё сілавікі выконваюць ролю кіроўцаў і сядаюць за руль грузавікоў, трактараў ці нават камбайнаў. Вось такія навіны серады. Подписывайтеся на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. До сустрэчы заўтра.